А распачалося святкаванне Дня незалежнасці на Піншчыне з урачыстага шэсця па вуліцах гарадскога пасёлка Лагіша. Традыцыйнае ускладанне вянкоў і кветак ля брацкай магілы загінуўшых воінаў, хвіліна маўчання. Сегодня День независимости. У нас сегодня, хотя погода не летная, но у нас во всех отличное настроение, потому что благодаря этому дню, наверное, и мы есть на этой земле. Хочется пожелать всем жителям района нашей страны в этот знаменательный день счастья, улыбок, добра, ну и независимости ни от каких последствий, которые будут в будущем. Галоўнае ж святкаванне Дня незалежнасці па традыцыі на Піншчыне прайшлі на імправізаванай пляцоўцы гарадскога пасёлка. З прывітальным словом да жыхароў раёна звярнуўся старшыня Пінскага райвыканкама Валерый Рэбкавец. Уважаемые друзья, у нас есть воля и мудрость сохранять избранный политический курс, строить сильную, мирную и процветающую Беларусь. Наша сила – единство государства и народа. Сердечно поздравляю вас, дорогие друзья, с Днем независимости Республики Беларусь. Счастья, мира и добра! Шчырымі пажаданнямі поспеху і дабрабыту віталі жыхароў раёна даўнія сябры і дзелавыя партнёры Піншчыны, дэлегацыі Астрожскага раёна Ровенскай вобласці і Сандамірскага павета з Польшчы. Od rejonu sandomierskiego. Ад раёна Сандамірска мы прывезлі званочак. Памятайце, што ён прыносіць шчасце. Вельмі хацелася б, каб ён вам прынёс шчасце. Вялікі дзякуй. Jest to taki dzwonek. Нам подвійно приємно, що у вас є таке свято, що ми можемо з вами його розділити. І особливо зважаючи на те, що за трошки більше місяць ми будемо теж святкувати День Незалежності. Свято, яке ми з вами, наші діди, прадіди, виборювали вогнем і мечем, своїм потом, своєю кров'ю. Я їду до вас як до своєї другої батьківщини. Мені дуже подобається то все, що на сьогоднішній день є у вас. Каля 2 гадзін доўжылася канцэртная праграма, якую падрыхтавалі намаганнямі работнікаў культуры раёна. Тэатралізаваныя прадстаўленні, песні, танцы. Разам з тым працавалі шматлікія гандлёвыя кропкі, забаўляльныя атракцыёны і выставы рамеснікаў. Завяршыліся галоўнае святкаванне Дня незалежнасці на Піншчыне прэзентацыяй сімвалічнай песні «Сцяг маёй дзяржавы».